Добрый дзень, паважаныя дзесяцікласнікі! Сёння мы працягваем працу па раздзеле арфаграфічныя нормы. І тэма нашай сустрэчы – правапіс змякчальнага мяккага знака. Мы будзем ведаць, што такое змякчальны мяккі знак і што такое раздзяляльны мяккі знак. Пасля якіх літар пішацца змякчальны мяккі знак. Калі у словах пішацца змякчальны мяккі знак, мы даведаемся, у якіх граматычных формах будзем пісаць змякчальны мяккі знак і ў якіх выпадках мяккі знак не пішацца. Мы навучымся пісаць словы ў адпаведнасці з арфаграфічнымі нормамі беларускай літаратурнай мовы, а таксама знаходзіць і выпраўляць парушэнні норм беларускай літаратурнай мовы, звязаныя з правапісам змякчальнага мяккага знака. Мы ведаем, што мяккі знак у мове можа выконваць дзве функцыі. Па-першае, ён служыць для змякчэння папярэдняга зычнага гука, тады размова ідзе пра змякчальны мяккі знак. Па-другое, мяккі знак служыць для раздзельнага вымаўлення мяккага зычнага гука з гукам «е», які паходзіць з літар «е», «ё», «ю», «я», «і». Такі мяккі знак называецца раздзяляльны. Націсніце, калі ласка, на знак паўзы і размяркуйце прапанаваныя словы на дзве групы. Словы са змякчальным мяккім знакам і словы з раздзяляльным мяккім знакам. Праверым, што ў нас атрымалася. Раздзяляльны мяккі знак напісаны ў словах канферансье, більярд, кампаньён, калье, паштальён, Васильеў, рэльеф, партьеры, мадьяр, батальён, браканьер, павільён. Змякчальны знак напісаны ў словах цырульна, шыльда, крыштальны, ліпеньскі, соль, барацьбіт, чарэшанька, дзьме, песенька, дзімухавец, надзьмуць. Сёння мы будзем весці гаворку пра змякчальны мяккі знак. А для таго, каб адказаць на пытанні, калі ў беларускай мове пішацца змякчальны мяккі знак, прапаную выканаць наступнае заданне. Націсніце на паўзу і стварыце кластар. Правапіс змякчальнага мяккага знака. Для гэтага суаднясіце сцверджанні з правіла з адпаведнымі малюнкамі. Мяккі знак пішацца, мяккі знак не пішацца. Дапоўніце прыкладамі са слоў для даведкі. Што ў нас атрымалася? Мы заўважылі, што мяккі знак пішацца на канцы слова для абазначэння мяккасці зычнага. Соль, пень. Таксама мяккі знак пішацца пасля мяккага зычнага перад цвёрдым. Разьба, дзімухавец. А таксама перад мяккім зычным, які пры змене слова або падборы аднакаранёвага чаргуецца з цвёрдым зычным. Разьбяр, пісьменнік. І мяккі знак пішацца пасля гука «л», акрамя падоўжанага гука «л», лялька, бутэлька. Мяккі знак не пішацца пасля зацвярдзелых гукаў «ж», «ш», «дж», «ч», «р». Мыш, печ. Пасля літар «б», «м», «в», «д», «т», 8 стэп. Мяккі знак не пішацца паміж падоўжанымі зычнымі. Насенне, вяселле. А таксама мяккі знак не будзем пісаць пасля з, с, дз, ц перад мяккімі зычнымі, калі пры падборы аднакаранёвага слова або пры змене слова абодва зычныя застаюцца мяккімі,
альбо абодва становяцца цвёрдымі. Дзве, два, снег, снягі. Спынімся на найбольш складаным для разумення вучняў выпадку. Мы акрэслілі, што мяккі знак пішацца перад мяккім зычным, які пры змене слова або падборы аднакаранёвага слова чаргуецца з цвёрдым. Патлумачым гэта на прыкладах. Мы бачым, што ў слове разьбяр гукі з і б вымаўляюцца мякка. Для таго, каб абгрунтаваць напісанне мяккага знака, мы павінны падабраць такое аднакаранёвае слово, каб гук б стаў цвёрдым б, а гук з застаўся такім. Гэта слово разьба. У слове разьба гук з мяккі, а б цвёрды. Слово зацьменне. Мы бачым, што гукі ц і мі мяккія. Гэта значыць, для таго, каб абгрунтаваць напісанне мяккага знака, мы павінны падабраць такое аднакаранёвае слово, каб гук мі стаў цвёрдым м, а гук ц застаўся мяккім. Гэта слово цьма. У ім ц мяккі, м цвёрды. Яшчэ адзін прыклад. Пісьменнік. У слове пісьменнік гукі с і мі мяккія. Гэта значыць, наша задача падабраць такое аднакаранёвае слово, каб гук мі стаў цвёрдым м. І мы падабралі слово пісьмо, у якім с мяккі, а м цвёрды. Аналагічная сітуацыя ў слове дзьме. Гукі дз і мі мяккія. Значыць, мы павінны падабраць такое аднакаранёвае слово, каб гук мі стаў цвёрдым м. І гэта слово дзьму. У ім дз мяккі, а м цвёрды. Апорную схему «мяккі знак пішацца» можна працягнуць, дапоўніўшы некаторымі граматычнымі формамі, у якіх пішацца мяккі знак. Але папярэдне звернем увагу, што мяккі знак пішацца толькі пасля літар з, с, дз, ц, л, н. Запомнім, што мяккі знак пішацца у дзеясловах загаднага ладу перад канчаткам ма і постфіксам це. Кіньма. Таксама мяккі знак пішацца у назоўніках творнага склону множнага ліку перад канчаткам мі, людзьмі, коньмі. Мяккі знак мы будзем пісаць перад суфіксам чык, калі слова ўтворана ад слова, у якім аснова заканчваецца на «н» з мяккім знакам. Камень, каменьчык. Мяккі знак мы пішам і перад суфіксам «к», калі слова ўтворана ад асновы на мяккі гук «н». Песня, песенька. Змякчальны мяккі знак будзе пісацца і ў постфіксе «сці», у займенніках і прыслоўях. Хтосьці, дзесьці. Мяккі знак мы будзем пісаць у прыметніках, утвораных ад слова «восень» і ад назваў месяцаў пры дапамозе суфікса «sk» – жнівеньскі, восеньскі. Таксама мяккі знак мы напішам у складаных лічэбніках 50, 60, 500, 600, 900. Заўсёды мяккі знак будзе пісацца у памяншальна-ласкальных суфіксах «эньк», «еньк», «аньк», «міленькі», «добранькі». І запомнім правапіс слова «ледзьве» з мяккім знакам. Вось якая схема апора у нас атрымалася. А зараз я прапаную выканаць наступнае заданне. Ад наступных назоўнікаў пры дапамозе суфіксаў «к» і «чык» утварыце іншыя назоўнікі.
Натисните на паузу и виконайте задание у сшитку. Проверим, что у нас атрымалася. Фонтан, фонтанчик. Огонь, агеньчик. Камень, каменьчик. Сарафан, сарафанчик. Корень, коренчик. Парасон, парасончик. Ремень, раменчик. Чемодан, чемоданчик. Струмень, струменчик. Промень, променчик. И слово с суффиксом «ка». Вишня, вишенька. Борозна, борозинка. Дядя, дядька. Камизеля, камизелька. Ляля, лялька. Няня, нянька. Весна, весенка. Сотня, сотенька. Песня, песенька. Лазня, лазенька. А зараз попрацуем з лічебниками. Запишите лічбы словами. Проверим, что у нас атрымалася. 7, 8, 80, 50, 60, 8, 500, 600, 700, 800, 900, 4, 200. А зараз паспрабуем утварыць і запісаць адназоўнікаў прыметнікі з дапамогай суфікса «СК». Натисните, калі ласка, на паузу и утварыце прыметнікі. Проверим, что у нас атрымалася. Жнівень, жнівеньскі. Чэрвень, чэрвеньскі. Казань, казанскі. Лепель, лепельскі. Ліпень, ліпеньскі. Астрахань, астраханскі. Фаніпаль, фаніпальскі. Восень, восеньскі. Тяньшань, тяньшанскі. Снежань, снежаньскі. Конь, конскі. Любань, любанскі. Хатынь, хатынскі. Смаргонь, смаргонскі. Студень, студеньскі. Разань, разанскі. Тюмень, тюменскі. А зараз звяртаю увагу на практыкаванне 139 на старонцы 81 нашага вучэбнага дапаможніка. Натисните на паузу и выконайте письмово практыкаванне ў сшытку. Проверьте правильность выканания задания. Нагадаю, что нам необходимо было выписать словы, у якіх мы уставили мягкий знак. И гэта словы «дзьме», «пісьмо», «ледзьве», «чамусьці», «капыльскі раён», «барацьбіт», «чэрвеньскі», «слязьмі», «забудьце», «дядька», «старенькі», «карэньчык», «прыгожанькі», «людзьмі», «застанься». Я спадзяюся, што пры выкананні задання вы звярталіся да той схемы апоры, якую мы з вами склалі папярэдне. А зараз праверьте, наколькі вы умееце бачыць парушэнне арфаграфічнай нормы, звязаныя з правапісам змякчальнага мяккага знака. Адсканіруйце QR-код і выканайце заданне. Калі так атрымалася, што вы дапусцілі памылкі, то абавязкова выпішыце слова ў сшытак і дайце тлумачэнню выбару арфаграмы.
Прапаную зрабіць так званую размінку для нашага мозгу і разгадаць крыжаванку. Такім чынам мы ўзбагацім наш слоўнікавы запас, пашырым наш агульны кругагляд, а заадно паўторым правапіс мяккага знака. Націсніце на паўзу, адсканіруйце QR-код і разгадайце крыжаванку. Я думаю, мы з вами папрацавалі плённа. Мы даведаліся, што мяккі знак бывае змякчальны і раздзяляльны. Мы запомнім, што змякчальны мяккі знак пішацца толькі пасля літар ЗС, ДЗЦ, Л і Н. Мы з вами будзем помніць, у якіх выпадках і граматычных формах пішацца мяккі знак. Не забудзем, што мяккі знак не пішацца пасля літар Б, П, М, В, Ф і зацвярдзелых гукаў. Мы навучыліся правільна рабіць выбар, пісаць у слове мяккі знак або не пісаць, а таксама знаходзіць і выпраўляць парушэнні арфаграфічных норм беларускай літаратурнай мовы, звязаныя з правапісам змякчальнага мяккага знака. А каб патрэніравацца у арфаграме правапіс змякчальнага мяккага знака, прапаную звярнуцца да ўкладкі «Дадатковыя матэрыялы» і выканаць прапанаваныя заданні. Жадаю плённай самастойнай працы.